Вітаю вас, дорогие шановные сяброўкі і сябры, ізноўку з вами программа «Шильды». Про наши вулицы, про декорации нашего жыцця. А сёння ў цэнтры нашай увагі аграгарадок. Так, аграгарадок. Аграгарадок Ракаў. Такую пачесную назву придумали для яго крэатыўнай постсавецкай улады. Яны ж і придумали назвы ракаўскіх вуліцаў. І адна з іх носіць імя, каго вы думали, вы не поверите, Александра Сергеевича Пушкина. Александр Сергеевич Пушкин нарадзіўся 6 ліпеня 1799 года у Москве. У 1820 карыстаўся папулярнасцю сярод расійскіх чытачоў і прыхільнасцю літаратурных крытыкаў. Атрымаў мянушку «Рускі Байрон». У 1830 стаўленне да яго зрабілася халодным і крытычным. З другой паловы 19 стагоддзя мае рэпутацыю вялікага расійскага нацыянальнага паэта. Лічыцца стваральнікам сучаснай рускай літаратурнай мовы. Александр Сергеевич Пушкин, великий российский поэт, а на нашей земле белорусской великих поэтов шмат. Пушкин, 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 Пушкин. Безумоўна, усе беларусы выдатна ведаюць біяграфію вялікага расійскага паэта, дзякуючы паглыбленаму вывучэнню расійскай літаратуры ў сярэдняй школе. Але шаноўны эксперт нам тое-сёе нагадае. Шекспир для Британии, Сервантес для Испании, Марк Твен для США. Александр Сергеевич Пушкин, бадай, самый брендовый поэт России. Недолгие 37 годов жыцця знайшлі адлюстравання ў тысячах даследаванняў і біяграфій. Нарадзіўся Александр Сергеевич у 1799 годзе ў Москве ў дваранскай сям'і. Царскасельскі ліцэй, знаёмства з будучымі декабрыстамі, ціск з боку ўладаў за творчасць і высылка з дзяржаўнай пасады з Петербурга ў Крым, паўстанне декабрыстаў у 1825 годзе і высылка у Михайлаўская, Болдзінская восень, знаёмства з Наталляй Ганчаровай, а таксама безліч твораў ды розных падзей да трагічнай гібелі на дуэлі 29 студзеня 1837 году. Такі лёс паэта. Цікава, што вуліца Пушкіна з ракаўскага ўскрайку вядзе ў цэнтр мястэчка, прыводзіць да плошчы Свабоды, а пасля сутыкненне з гэтай плошчай ператвараецца ўжо ў вуліцу Савецкую. Зрэшты, некаторыя месцічы называюць гэтую савецкую Віленскай і нават на сваіх дамах прымацавалі шыльды з гэтаю назваю. Звычайна, калі ёсць Пушкін, дык недзе непадалёк будзе і Лермонтаў. Будзьце ўпэўненыя, так у нас прынята. Але ў Ракаве ўсё па-іншаму. Тут з вуліцай Пушкіна мяжуе не хто-небудзь, а сам Янка Купала. Правда, з іншага боку да іх прымыкае вуліца Саўгасная. Яна нібыта апускае нас з вышыні паэзіі на зямлю, акунае ў суворую аграгарадоцкую рэчаіснасць. Чаго толькі не было тут у Ракаве да з'яўлення вуліцаў савецкіх, саўгасных, чырвонаармейскіх, піянерскіх і камсамольскіх. Калісьці валадарылі ім Кізгайлы, Завішы ды Сангушкі. Быў ён цэнтрам графства, пасля апынуўся ў складзе расійскай імперыі. Згодна з рыйскай мірнай дамовай 1921 году Ракаў апынуўся ў складзе міжваеннай польскай рэспублікі, дзе стаўся цэнтрам гміны Віленскага ваяводства. Непадалёк праходзіла мяжа з БССР, таму на той час Ракаў зрабіўся улюбёным месцам кантрабандыстаў, шпіёнаў і рознага кшталту авантурыстаў. Але мы ледзьве не забыліся на нашага галоўнага героя. Памятаеце, у дзяцінстве нам старэйшыя всякія казалі: «А хто за цябе гэта будзе рабіць? Пушкін?» Александр Сергеевич Пушкин, не ходите у русский лес, там за древом вас чакает оголтелый француз Дантес. Пушкин, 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 Пушкин. Ці бываў Александр Сергеевич Пушкін у Беларусі? Дакладна вядома, што праз Беларусь Пушкін прыязджаў у 1820 і 24 годзе. У 24 годзе Пушкін наведаў Магілёў, Оршу, Віцебск. Знаёмства з мясцовымі жыхарамі знайшло адлюстраванне ў некалькіх творах Пушкіна.
На Наваградчыне пэўны час жыў старэйшы сын Пушкіна Александр Александрович, а на Бабруйшчыне унучка Пушкіна. Канешне, нельга не ўзгадаць пра знаёмства з нашым славутым земляком Адамам Міцкевічам. Пушкін неаднаразова з павагай выказваўся пра Адама Міцкевіча. Зрэшты, паўстанне 1830-31 гадоў пагоршылі стасункі паміж двумя геніямі. А это Пушкина, она весь час Пушкина. Пушкина, ну вот жена помнит, Пушкина и было Пушкина. А то там, где же могилки. Могилки это еврейские, да, еврейское кладбище. Ну, приезжают, довели уже парады, как и приезжают, Ну да, наверное, и евреи, вот старые, здесь же посъезжали во время войны, и поэтому, как бы, душа всегда тянет сюда, где ты в гнездо, где ты родился. Ну так, так. И поэтому... А там школа была еще старая. А там дальше, вот эта школа, а там дальше по левой стороне, там, да, там старая школа, там такие здания стоят. Люди живут у тех зданий. Ну, раньше строили на века. Ну да. Это теперь может дах обсыпаться или еще Ну что-нибудь. так, так. А вот эта речка, что там течет, это ж не Истлочь, это некая такая дробнейшая. Вот она начинается от начала речушки, она упадая в Истлочь. Истлочь, да, да. Там кренится, она бьет, идет под дорогу, сюда выходит, и вот она идет. Это не криничная, ничего это очень себе. чистая вода, хорошая, да. Раньше, наверное, люди и пить брали, колодцев таких, Ну так, она знаете, чистая. была чистая, это криничная вода. А там еще рынок наверсишь, такие мясные, такой рынок был, слынный раковский. Еще Мясные, да. я-то сам не отсюда, я сам с Молодецкого района, но еще с папом привозили, поросят продавали. Во-во-во, Там да. это рынок шумел, гудел Ага. здесь. А сейчас, ну что, вот при моей памяти трапки, ну и там сидит 10 коллег, там кто бэушку продает, то есть мало людей, это уже не рынок. Но у нас здесь рай. У нас здесь рай. Здесь в Ракове, как я говорю, у нас вся инфраструктура. У нас магазины, что хочешь. Хочешь хвост, хочешь продукты, все есть. Жить здесь и птушки поют. Каждая своя птушка. Чаму ж Пушкін? Чаму не Міцкевіч? Чаму не Здзяхоўскі, апошні ўладальнік Ракава? Чаму, нарэшце, не Сергей Пясэцкі, сусветна вядомы авантурыст і пісьменнік, лёс якога цесна звязаны з ракаўшчынай? Чаму не Міхал Анімпадыстаў, які апеў ракаў у народным альбоме? Чаму Пушкін? Можа быць, за гэтыя сакраментальныя радкі? Вы грозны на словах, попробуйте на деле. Иль старый богатырь, покойный на постели, не в силах завинтить свой измаильский штык? Иль русского царя уже бессильно слово? Иль нам с Европой спорить снова? Иль русский от побед отвык? Так высылайте ж к нам Витии своих озлобленных сынов. Есть место им в полях России среди нечуждым их гробов. Вельми сучасно гучить, правда? Александр Сергеевич Пушкин написал вельми шмат домов, а не дел войску служить родовый Алексей Иванов. Пушкин, Иванов Алексей Петрович, караульную службу несе сынок, под гимнастеркой сховал ён гениальных вершаў вянок. Это Пушкин, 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 Пушкин. І на сёння гэта ўсё, шаноўныя сяброўкі і дарагія сябры, ці наадварот, дарагія сяброўкі і шаноўныя сябры. Да пабачэння, усяго найздароўшага, пакуль!